Якая сапраўдная мэта меркаванага візіта спецпрадстаўніка прэзідэнта ЗША ў пытаннях Украіны Кіта Келага ў Менск? Ці запрашаў Лукашенка прэзідэнта Трампа ў Беларусь, якой можа быць роля ЗША ў канфлікце Ізраіля і Ірана? І ці лічыць Святлана Ціханаўская, што трэба перастаць жыць 2020 годам? Добрый дзень, тут Ганна Соусь. Мы абмяркоўваем найважнейшыя падзеі тыдня з дарадцам агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва Антонам Пянькоўскім. Добрый дзень, Антон. Добрый дзень. Дзякуй за запрашэнне. Дзякуй, што прынялі яго. А таксама ў нашым эфіры будзе размова з кіраўніком народнага антикрызіснага ўправлення, прадстаўніком аб'яднанага пераходнага кабінету Павлом Латушкам і таксама інтэрв'ю з лідаркай дэмакратычных сілаў Беларусі Святланай Ціханаўскай. Антон, мы зараз з вами ў жывым эфіры. Антон амерыканіст, дарадца агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Вот цяпер спецыяльны прадстаўнік прэзідэнта ЗША ў пытаннях Украіны Кіт Келаг плануе бліжэйшымі днямі наведаць Беларусь, каб сустрэцца з Александром Лукашэнкам. Пра гэта паведаміла агенцтва Reuters са спасылкай на 4 інфармаваныя крыніцы. Паводле іх візіт выкліканы тым, што перамовы аб спыненні агню паміж Украінай і Расіяй застаюцца безвыніковымі. І на момант нашага жывога эфіру пакуль няма афіцыйнага пацверджання гэтага візіту. Тым не менш, Антон, што можа стаяць за меркаваным візітам Келага, якія яго сапраўдныя мэты? Так, ну, сапраўды, нават перад нашай сённяшняй сустрэчай я таксама спрабаваў знайсці нейкія пацверджанні альбо нейкія спасылкі з афіцыйных крыніц на гэты візіт, але пакуль што нічога не мае. Перш за ўсё мы зараз разглядаем магчымасць, таму што перш за ўсё та інфармацыя, якая была прадстаўлена неафіцыйна на агенцтве Reuters, гэта планаванне і планаванне там магчымасці, казаў. То бок казаць пра тое, што Кіт Келаг ужо ляціць у Менск, мы зараз не можам, але ж усё ж такі адначасова 4 крыніцы, якія пацвярджаюць адну і тую же інфармацыю, гэта не выпадковасць. Хутчэй за ўсё, падобныя перамовы, падобныя візіты абмяркоўваўся даволі давно, таму што ўсё ж такі такое высокапастаўленае чынавенства не падарожнічае і не прымае запрашэнні за там некалькі дзён. Таму, безумоўна, мы можам казаць, што абмеркаванні падобнага візіту шлі за некалькі месяцаў. Ну і па-другое, тое, што гэта стала вядома праз Reuters, вось праз гэтай непублічнай крыніцы, гэта таксама вельмі цікавы кейс, таму што вельмі часта заходнія дыпламаты так мэтанакіравана зліваюць інфармацыю, каб паглядзець уважліва на тую рэакцыю, якую на тым ці іншым бакі. І тут вельмі цікава, як адрэагуе сам рэжым Лукашэнкі. Мы маглі назіраць там пэўныя рэакцыі ў лукашэнкаўскай прапагандзе, а таксама паглядзець, як на такія планы можа ставіцца Владзімір Пуцін і яго чынавенства. І таксама тут вельмі цікава, як адрэагуе Крэмль. Ну і ўсё ж такі гэта спецпрадстаўнік, гэта дарадца Трампа па вырашэнню вайны Расіі ва Ўкраіне. І, безумоўна, амерыканскі бок таким візітам, планаваннем такого візіта будзе спрабаваць знайсці нейкія дадатковыя шляхі альбо нейкія балевыя кропкі, альбо нешта яшчэ, што можа спрасціць заканчэнне гэтай вайны. Безумоўна, мы не можам зараз сказаць, што Беларусь можа стаць нейкай перамоўнай пляцоўкай, альбо неяк Александр Лукашенко можа прыпыніць гэтую вайну, але ж знайсці нейкія там ускосныя альбо балевыя кропкі амерыканскі бок можа паспрабаваць альбо ўвогуле паспрабаваць гіпотэзу, а што калі паспрабаваць паразмаўляць з Лукашэнкам наўпрост і без там ніякіх перамоўцаў дадатковых, без таго, каб Владзімір Пуцін глядзеў на яго з-за плеча. Вось як Александр Лукашенко можа сябе паводзіць у такіх сітуацыях. І паглядзець, што з гэтай гіпотэзы можа здарыцца. Чаму б не? Мы бачым, што за апошнія месяцы
дыпламатычная ізаляцыя быццам бы ўжо была прарваная. То бок мы бачым першага амбасадара еўразвяза, які быў накіраваны за апошнія гады, я нагадаю, гэта Словаччына. Ну і ввогуле візіты намесніка памочніка дзяржсакратара па пытаннях Еўропы і Еўразіі Крыстафера Сміта, гэта ўжо быццам бы пэўныя крокі па прарыву дыпламатычнай ізаляцыі рэжымам і спробы размаўляць з ім і дамагацца нейкіх пазітыўных рашэнняў. У амерыканцаў гэта на дадзены момант атрымалася праз вызвалення пусть і не вялікай колькасці, але ж пэўнай колькасці палітвязняў. Ну, пра магчымае вызваленне палітвязня ў выніку гэтага візіту мы трошкі пазней пагаворым, а вот за некалькі гадзін да нашага эфіру я пагутарыла з кіраўніком народнага антикрызіснага ўправлення, прадстаўніком аб'яднанага пераходнага кабінету Павлом Латушкам. Давайте паслухаем яго меркаванне пра мэты гэтага візіту. Альбо гэта штосьці вялікае і невядомае, альбо гэта пустое і незначнае стаіць за візітам Кіта Келлага, спецпасланніка Трампа ў Беларусь. Сапраўды, зразумець мэту гэтага візіту даволі цяжка, бо Лукашенко не з'яўляецца самастойным гульцом, і калі мы глядзім на назву пасады прадстаўніка Трампа, Кіта Келлага, ён спецпасланнік па пытаннях Расіі і Украіны. Роль Лукашэнкі ў гэтым працэсе, ён той, хто выконвае загады свайго гаспадара. Ён не з'яўляецца самастойным гульцом. Але давайте лагічна паспрабуем разабрацца, што можа быць прадметам перамовы. Ну, перадусім, гэта вучэнні «Захад-2025», якія былі абвешчаны яшчэ на пачатку бягучага года і заяўляліся як самыя буйныя вайсковыя вучэнні «Захад», якія праводзіліся на тэрыторыі Беларусі. Самыя буйныя былі ў 2021 годзе. Тады удзельнічала ў гэтых вучэннях больш за 200 тысяч военнослужащих Расійскай Федэрацыі і Беларусі. 10 полігонаў Расіі, 4 ў Беларусі, Калінінградская вобласць, Балтыка. Зараз Хрэнін, міністр обороны дыктатара, заявіў аб тым, што яны будуць перанесены ў глуб тэрыторыі Беларусі, каб зменшыць напружанасць у сувязі з правядзеннем гэтых вучэнняў. Але ўсё ж такі, калі гэта будзе значная групоўка ўзброеных сілаў Расійскай Федэрацыі, у дадатку да гэтага групоўка беларуская, гэта рызыкі для Украіны. Ну, давайте паглядзім, Чарнігаўская, Ровенская вобласці, калі яны будуць праходзіць дзесьці ў гэтым рэгіёне. Так што, а тым больш верыць словам Хрэніна нам не прыходзіцца. Трэба глядзець на факты, як гэта будзе развівацца. Пагрозы будуць стварацца, і змінізаваць гэтай пагрозы, магчыма, адна з мэтаў візіта Кіта Келлага. Яшчэ адна з тэмаў, гэта агульнае пытанне удзелу Лукашэнкі ў вайне. Ён агрэсар, ён не з'яўляецца пасярэднікам, ён агрэсар, які прадставіў тэрыторыю для ўварвання, для абстрэлаў, займаецца вытворчасцю зброі, ён дапамагае інфармацыйна, абаходзіць санкцыі, дапамагае і, магчыма, мінімізаваць удзел Лукашэнкі ў вайне. Тэма Китая, не выключаў бы я таксама. Лукашенко дапамагае Китаю рэалізоўваць кітайскія эканамічныя інтарэсы ў Еўрапейскім Саюзе, як транзітная дзяржава. А мы ведаем складаныя адносіны США і Китая. США разглядаюць Кітай як праціўніка ў эканамічным плане, напэўна, але і не толькі. Лукашенко, магчыма, будзе выкарыстаны, ну, ў кантэксце якім? Тэрыторыя Беларусі, хутчэй за ўсё, можа быць выкарыстана для нейкіх таемных перамоваў. Нельга выключаць, напрыклад, руска-амерыканскіх на тэрыторыі Беларусі. Кіт Келлаг мог бы прыехаць і сустрэцца з прадстаўнікамі адпаведнымі расійскімі. Па што таемных, вось вялікае пытанне. Але выключаць гэта нельга. Напрыклад, учора ў Мінск прыляцеў ФСБшны самалёт Ту-214Ю. Магчыма, хтосьці прыляцеў гэтым самалётам. Ці гэта быў Бастрыкін, з якім сёння сустракаўся Лукашенко, старшыня следчага камітэта. Вось. Усё ж такі, як я казаў спачатку, гэта вялікае і невядомае, альбо гэта пустое і незначнае. Нельга дапусціць успрыняцця Лукашэнкі ў якасці пасярэдніка ў вайне Расіі супраць Украіны. Ён агрэсар, і ён, калі тэарэтычна разглядаць яго ролю ў гэтых перамовах, павінен сядзець на баку стала, там, дзе сядзіць кіраўнік Крамля. І толькі з гэтага трэба зыходзіць. Зразумела, будзе падымацца і унутрыпалітычная сітуацыя ў Беларусі. Гэта я не выключаў, гэта ведаю з кантактаў з прадстаўнікамі амерыканскага боку. Антон, я хотела попросить вас прокомментовать меркаванне Павла Латушкі і таксама, ну, можа, больш дэтальна пагаварыць пра ролю Расіі ў гэтым візіце, наколькі сапраўды Беларусь можа стаць пляцоўкай для такіх таемных, нетаемных перамоваў.
паміж Да. Расіяй і Амерыкай, і ў тым ліку Украінай? Так, вельмі цікава. Ну, спадар Латушка пракаментаваў вельмі шмат. З чаго мы пачнем? З ролі Расіі, як вы прапануеце, ці ўвогуле... Ну, як захочаце. Ну, окей, добра. Ну, я позволю себе крыху не погодиться с спадаром Латушкам, нават не крыху, тому что, перш за ўсё, Александр Лукашенко яшчэ можа прымаць пэўную там колькасць рашэнняў на сваёй тэрыторыі. Мы гэта бачылі падчас вызвалення тымі ж амерыканскімі дыпламатамі пэўнай колькасці палітвязняў. Як я ўжо казаў, не шмат, але ж, напрыклад, тое ж самае еўрапейскае членавенства, на жаль, гэтага не дабілася. Гэта толькі ўдалося зараз у гэтым годзе амерыканцам. Па-другое, я б усё ж такі глядзеў больш складана і больш геапалітычна на тое, што адбываецца, і зацікаўленасць урада Злучаных Штатаў і у тым ліку Белага дома, але ж не толькі, нават Пентагона, у тым, што зараз адбываецца ў Беларусі. То тыя запланаваныя вучэнні Запад-2025 і там прыбыццё пэўнай колькасці расійскіх войск дагэтуль яшчэ не пацверджана ўсё ж такі колькасць, але ж Злучаныя Штаты можа цікавіць не толькі і не столькі Украіна. Мы ведаем, наколькі пільна сачаць краіны Балтыі за тым, што адбываецца ў Беларусі, таму што менавіта краіны Балтыі, якія ўходзяць у склад НАТО, вельмі напужаныя зараз праз дадатковую вайсковую актыўнасць з боку Расіі, і ўсё ж такі мы ведаем, што менавіта краіны Балтыі і Польшы гэта зараз той францір, по якому можа быць нанесены наступны крок расійскай агрэсіі. То бок дадаткова не толькі можа абмяркоўвацца пытанне Украіны, але ж ўсё ж такі вось тое, што можа тычыцца краін Балтыі і краіны, якія зараз уходзяць у склад НАТО. Мы ведаем, наколькі зараз, калі так можна сказаць, крыху непаслядоўнай з'яўляецца палітыка Злучаных Штатаў наконт НАТО, наконт фінансавання НАТО, наконт таго, як розныя краіны выдаткоўваюць свой бюджэт на бяспеку, але ж усё ж такі, калі будзе прямы напад на краіны НАТО, будзе задзейнічаны 5-й артыкул пагаднення, і увогуле амерыканскае войска таксама мусіць уключыцца ў павестку, і гэта ўжо будзе Трэцяя сусветная вайна. Таму я ўсё ж такі бы разглядаў больш так больш геапалітычна і больш складанае гэтае рашэнне. Па-трэцяе, мы ведаем праз шматлікія чуткі і вось гэтай слівы праз заходніх журналістаў, што яшчэ у 23-м, падаецца, годзе абмяркоўваўся магчымы транзіт украінскага зерня праз Беларусь, праз тэрыторыю Беларусі далей на балтыйскія парты, праз тое, што акваторыя Чорнага моря была небяспечнай для украінскіх балкераў. І, безумоўна, вось зараз хутка падыходзіць жнівень, магчыма, гэтае пытанне зноў будзе паўставаць, гэта будзе залежаць ад сітуацыі бяспекі на Чарнаморскім рэгіёне ўвогуле і таго, што робіць Расія як агрэсар. Што тычыцца вось гэтых магчымых, што тычыцца спекуляцый наконт сустрэч з нейкімі невядомымі спецслужбоўцамі альбо афіцыйнымі прадстаўнікамі Расіі на беларускай тэрыторыі, я б тут быў крыху больш скептычны. Перш за ўсё, амерыканскае членавенства ўжо лятала ў Маскву, сустракалася з прадстаўнікамі Расіі наўпрост у Крамлі. Навошта тут задзейнічаць яшчэ Лукашенко? Ну і па-другое, мы ведаем, што вось гэты двухбаковы трэк паміж Расіяй і Злучанымі Штатамі, які ідзе зараз у Стамбуле, дзе сустракаецца кантактная група, якая абмяркоўвае не вайну ва ўкраіне, а толькі там двухбаковыя нейкія адносіны США і Расіі, яна была прыпынена, падаецца, 34 дні таму, хутчэй за ўсё праз тое, што Дзярждэп зараз крыху перегружаны сітуацыяй на Блізкім Усходзе. Навошта пераносіць сустрэчу афіцыйных лиц з Стамбула, дзе гэта было за месяцы запланавана, раптоўна ў Мінск? Мне ўсё-таки, я, прабачце, крыху скептычна да гэтага ставлюся.
Но паводле крыніцаў Reuters все ж называецца пытанне перамоваў як галоўная мэта візіта. Паводле вас выглядае, што гэта мэты больш блізкія да інтарэсаў беларускай дзяржавы, беларускага афіцыйнага Менску, так? Цалкам так. Я тут хотел бы еще удоклонить, что перамовы того, что тычыцца войны в Украине, могут ісці таксама з Александром Лукашенко як тэхнічна яе удзельнікам з тэрыторыі Беларусі наносіліся удары, там было размешчана расійскае войска і ішоў напад з поўначы на Украіну, і таксама зараз мы бачым, як прыбывае расійская зброя. Але ж навошта абмяркоўваць нешта з расейцамі на беларускай тэрыторыі, я, прабачце, не разумею. Зараз можа ісці пошук нейкіх кропачак, як можна ці зменшыць удзел Александра Лукашэнкі як саўдзельніка агрэсіі Кремля, ці знайсці нейкі абыход тых ці іншых пытанняў таго, што тычыцца Расіі. Таму што калі б гэта не тычылася вайны ва ўкраіне, канешне б накіроўваўся ў Беларусі не спецпасланнік, які працуе менавіта па пытанню вайны ва ўкраіне. Я прапаную яшчэ раз паслухаць Павла Латушку. Запыталася яго, як можа скарыстацца Александр Лукашенко прапагандай візітам такога высокага прадстаўніка прэзідэнта ЗША. Лукашенко хоча аднавіць сваю суб'ектнасць. Зразумела, што калі гэтая сустрэча будзе мець характар публічны, калі яна ўжо не адбылася, мы нават можам і такую сітуацыю атрымаць, то ён пакажа перадусім беларускаму грамадству, што з ім сустракаецца высокі прадстаўнік прэзідэнта самай буйной і ўплывовай краіны ў свеце, у Злучаных Штатаў Амерыкі. Ён хоча прарваць ізаляцыю сваю, ён хоча даць меседж еўрапейцам: вы ідзеце на кантакт, так я буду дамаўляцца з амерыканцамі. Гэта один бок медаля. Другі бок медаля, ён хоча зняць санкцыі, якія былі ўведзены Злучанымі Штатамі Амерыкі на рэжым Лукашэнкі пасля 2020 года. І там ёсць санкцыі, якія яго вельмі цікавяць. Гэта санкцыі, пачынаючы ад сваіх асабістых самалётаў. Вы ведаеце, што каманда Народнае антыкрызіснае ўпраўлення займалася гэтым, каб усе самалёты і верталёт Лукашэнка былі пад санкцыямі, яны ўведзены. Гэта Белавія, таксама поўнасцю як авіякампанія. Дарэчы, у складзе Белавія знаходзяцца гэтыя самалёты Лукашэнкі як кампаніі. Гэта пытанне зняцця санкцый фінансавых. Размова шла на папярэднім этапе на Белінвестбанк. Гэта бадай жа адзіны дзяржаўны камерцыйны банк пад поўным кантролем дзяржавы, які захаваўся. Іншы гэта расійскія, заходніх ужо не засталося, там ужо арабскія, эміратскія і гэтак далей. І гэта пытанне калія беларускага. Дарэчы, наколькі я разумею з кантактаў, большасць санкцый амерыканцы ўспрымаюць як санкцыі, уведзеныя за праваабарончыя справы, за парушэнне правоў чалавека. А меншую частку санкцый, у адрозненне ад Еўрапейскага Саюза, былі ўведзены за саўдзел Лукашэнкі ў вайне, за агрэсію. Таму тут поля манёўра ў кантэксце зняцця санкцый, напрыклад, за вызваленне 300 беларускіх палітзняволеных. Такая лічба цыркулюе нефармальна, неафіцыйна. Гэта можа быць больш рэалістычны сцэнар. Але гэта не павінна ні ў якім разе азначаць, па-першае, адмену санкцый. Мы супраць гэтага. Гэта толькі перапыненне санкцый. Верыць Лукашэнку нельга ад слова зусім. Другое, гэта не павінна адбудаваць яго палітычную суб'ектнасць. Нельга весці размову о прызнанні Лукашэнкі ў якасці прэзідэнта. Ён не прызнаны па выніках без выбараў 2025 года 26 студзеня. У нас есть вельмі дакладныя умовы для перамоваў. Кантакты окей, няхай будуць кансультацыі, але перамовы могуць адбывацца толькі калі спыняцца рэпрэсіі, вызваляцца ўсе палітзняволены, калі будзе дэкрыміналізацыя грамадскага палітычнага жыцця, гэта дзейнасць незалежных СМІ, палітычных партый, грамадскіх арганізацый ліквідаваных, гэта спынення транснацыянальных злачынстваў, на якія звяртае увагу G7 у сваёй рэзалюцыі апошняй у Канадзе. Калі нас рэпрэсуюць за мяжой, могуць адбывацца і людзей крадуць. Прыклад члена Коордынацыйнай рады, які быў скрадзены з В'етнама спецслужбамі верамейчык, спецслужбамі КДБ. Знікненне Анжэлікі Мельнікавай да гэтай пары невядомая справа. Двух яшчэ актывістаў, як сцвярджае КДБ, змаглі скрасці з тэрыторыі Еўрапейскага Саюза. Гэта не пацверджана, але паказалі, што яны транзітам ішлі праз аэрапорт у Стамбуле. Колькі рызыкаў, пагрозаў забойства
зараз атрымліваюць вельмі шмат актывістаў беларускіх. Это транснацыянальныя злачынствы. Ну і зразумела, гэта умова дэмакратызацыя жыцця. Вось і тут ні ў якім разе нельга выключаць дэмакратычныя сілы, якія прадстаўляюць большасць, прадэмакратычную большасць беларускага грамадства. Вось тады можна весці справу пра перамовы. Але кансультацыі, якія могуць прывесці да вызвалення палітзняволеных, гэта важна, бо лёс людзей, жыццё, здароўе – гэта прыярытэт. Я не выключаў бы, што Лукашенко можа і спрабаваць запрасіць Трампа наведаць Беларусь. Дарэчы, на сваём YouTube-канале учора я апублікаваў відэо, дзе расказваю факты гісторыі. Калі я быў амбасадарам у Францыю ў 2018 годзе, Михаил Мясніковіч знаходзіўся ў Парыжы, і тады, падчас яго знаходжання ў Парыжы, ён сустракаўся з Джерардам Кушнерам, тады знаходзіўся і Трамп у Парыжы, па запрашэння прэзідэнта Францыі Макрона, і Мясніковіч прыязджаў, запрашалі Лукашенку, ён адмовіўся, і ён перадаў просьбу, прапанову Трампу наведаць Беларусь. Гэта адбылося ў лістападзе. Пазней, што цікава, у жніўні 2019 года ў Мінск прыязджаў саветнік прэзідэнта Трампа па нацыянальнай бяспекі Болтон. А пазней, у верасні 2019 года, гэта вы можете знайсці ў інтэрнэце і на маём YouTube-канале, Лукашенко публічна кажа, што я вам абяцаю, я магу знайсці цытату, я абяцаю вам, што праз 2 гады Мінск стане сталіцай Злучаных Штатаў Амерыкі. Ну, здаецца, што абсурднага яшчэ можна чакаць Лукашенко. Але ён гэта сказаў публічна падчас адкрыцця матчу легкаатлетычнага зборных Еўропы і Злучаных Штатаў Амерыкі. Пасля гэтага у лютым 2020 года прыязджае дзяржсакратар Пампео, і Лукашенко зноў запрашае Трампа. Разумееце, ён нават, можна сказаць, рэзідэнцыю пад Трампа уже пабудаваў на Красноармейскай 15. Фактычна, ён бы вельмі хацеў, каб гэтая сустрэча, Мінск-3 умоўна, адбыліся ў Беларусі. Але гэта нельга дапусціць, таму што Лукашенко такім чынам адбудуе сваю суб'ектнасць. Гэта тое ж, за што мы змагаемся, будзе страчана ў адзін час. Антон, шмат тэзісаў у Паўла Латушкі пра магчымае запрашэнне Дональда Трампа. Першае моё пытанне да вас. Як афіцыйны Менск можа скарыстацца абмеркаваным візітам, калі адбудзецца гэты візіт? Наколькі гэта выгадна афіцыйнаму Менску? Вы казалі ўжо пра пачатак спынення гэтай, перарвання гэтай ізаляцыі. Ну, не толькі гэта. Да. Дзякую. Вельмі цікавае пытанне і вельмі цікавыя тэзісы ад спадара Латушкі. Ну, крыху тут секрэты палішынелі, таму што ўсе гэтыя заявы былі публічна і разобраны шматлікімі паблікамі на мемы. Гэта, ну, да, дазвольце не каментаваць. Усё ж такі, давайте пачнем з самага пачатку. Зараз у сусветнай палітыцы ёсць толькі адна зорка, ёсць толькі адно сонца. Гэта Дональд Трамп, які вырашае пытанні такого, прабачце, планетарнага маштабу. І, безумоўна, канешне, Александр Лукашенко хацеў бы, каб яго заўважылі. Ён робіць вельмі шмат заяваў, ён неяк каментуе падзеі ў Злучаных Штатах, ён запрашаў да сябе нейкага амерыканскага блогера, памятаеце, там 2-3 месяцы таму, і даваў нейкія парады Дональду Трампу. Ну, прабачце, а ці гэта было заўважана ў Вашынгтоне? Мне падаецца, ўсё ж такі не. Александр Лукашенко так, безумоўна, хоча прыцягнуць да сябе ўвагі. Гэта робіцца і дзеля таго, каб крышачку ўсё ж такі набыць нейкай публічнай, знешнепалітычнай мою легітымнасці, крыху паказаць, што ён ўсё ж такі крыху незалежны актар, коим ён, безумоўна, не з'яўляецца, але ж увага да яго і той факт, што з ім ўсё ж такі размаўляюць, гэта, безумоўна, вось першая валюта, якую бы ён чакаў. Нават скасаванне пэўных санкцыяў на Беларусь Калій ці там на іншыя прадпрыемствы ўжо будзе другасным пытаннем. Першае, што Лукашенко будзе цікавіць, гэта прыпыненне санкцыяў. Па-другое, ну, ўсё ж такі, ні для каго не сакрэт, што амерыканскі ўрад працуе па праблеме, так, прабачце, па праблеме Лукашэнкі ўжо 30 год. І у дзяржаўнага дэпартамента США ёсць такі вельмі моцны кантынуітэт ведаў, так званая institutional memory. Яны абвінавачвалі Александра Лукашэнку у парушэнні правоў чалавека першы раз
прабачце, ці ў 95-м ці ў 96-м годзе. Вось я зараз не памятаю, але ж першая папера Дзярждэпу ЗША, дзе яны заклікаюць прыпыніць пэўныя рэпрэсіі там і злачынствы, была яшчэ 30 год таму. Вось. І, безумоўна, старыя дыпламаты, якія працавалі яшчэ тады, все яшчэ на сувязі з тым, хто зараз распрацоўвае гэта пытанне. І кантынуітэт праблематыкі Лукашенка, як ён сябе паводзіць, яго меркаванне, яго светапогляду, гэта ўсё ўжо ёсць у Дзярждэпа з часоў, калі яшчэ нават спадар Латушка быў в лукашэнкаўскім урадзе. Таму, безумоўна, няма ніякіх адкрыццяў для Дзярждэпу альбо для супрацоўнікаў Белага дома, як сябе можа паводзіць Лукашенка, як ён можа карыстацца тымі ці іншымі візітамі альбо увагай. Але ж усё ж такі, мы дакладна ведаем, што апошнія некалькі месяцаў у Мінск прыязджаў усё ж такі высокапастаўлены амерыканскі чыноўнік. Як гэта было ў 2015-20 гады, калі вось узроўня намесніка памочніка дзяржсакратара таксама прыязджалі ў Мінск і сустракаліся там публічна, наведвалі той же МЗС. Напрыклад, была амбасадарка ЗША ва ўкраіне, якая зараз сышла, она вось была на гэтай пасадзе і, падаецца, у 15 ці ў 16 годзе таксама наведвала Мінск у пасадзе намесніка памочніка дзяржсакратара. Зараз гэтыя візіты, якія адбыліся за апошнія паўгады, яны не былі публічныя. Забіралі палітвязняў, магчыма, былі нейкія сустрэчы, нейкія кансультацыі за зачыненымі дзвярыма, але ж ніякай паблісіці ні з аднаго, ні з другого боку не было. Вось, таму ўсё ж такі мне падаецца, што першае, некалькі крокаў можа быць крыху прапушчана перад візітам спадара Келага, то бок можа некае амерыканскага чынавенства ўсё ж такі на одну ступеньку ніжэй можа перад гэтым наведваць Мінск, альбо ўсё ж такі я б не перадвышаў значнасць такога візіту, каб тое, што вось зараз прыедзе нейкі спецпасланнік Дональда Трампа і адначасова без кансультацый з еўрапейскімі партнёрамі будуць знятыя ўсе санкцыі. І таксама я б хацеў нагадаць, што нават у двукоссі, у добрыя часы там паміж 15-м і 20-м гадамі, калі ў Беларусі заставалася 5 ці 6, паўправце мяне, калі я памыляюся, апошніх палітвязняў, і заходнія ўрады абмяркоўвалі з рэжымом Лукашенка іх вызваленне ў абмен на наўпрост прыпыненне у тым ліку амерыканскіх санкцыяў. І я нагадаю, што гэтыя санкцыі ніколі не былі знятыя. Яны прыпыняліся часова, і гэтая ліцэнзія кожны год абнаўлялася, гледзячы на то, як Александр Лукашенко, прабачце за спрошчванне, сябе паводзіць. І потым на пачатку 21-го года гэтыя санкцыі зноў былі вернуты на тое месца, дзе яны былі шмат гадоў праз парушэнне правоў чалавека. Як слушна казаў гаспадар Латушка, значная частка амерыканскіх санкцыяў уводзіліся за парушэнне правоў чалавека напрост праз тое, што амерыканская бюракратыя працуе крышачку хутчэй, параўноўваючы з тым жа Брусэлем. Яны могуць прымаць рашэнне ўвядзення такіх абмежаванняў значна хутчэй, і Брусэль тут працаваў крыху больш рэактыўна. Антона, калі мы будзем выкарыстоўваць лексіку Дональда Трампа, якая беларуская угода можа быць цікавая яму? Што вы маеце на ўвазе? Якая здзелка, гэта тэрмін, які вельмі часта выкарыстоўвае Дональд Трамп, якая здзелка можа быць яму цікавая ў дачыненні да Беларусі? Слухайце, гэта вельмі складанае пытанне, і прабачце, зараз я нават не магу уявіць ніякай такой глобальнай зацікаўленасці. Перш за ўсё, гэта, што можа цікавіць Злучаныя Штаты, гэта бяспека ў рэгіёне. Гэта не нейкае сію хвіліннае пытанне, якое можна вырашыць, дзе Лукашенко так пакладзе руку на Біблію і паабяцае не даваць Пуціну нападаць на краіны Балтыі. Прабачце, не, так гэта не працуе. Але ж вось гэтая паліталагічная формула
праз тое, што унутраныя рэпрэсіі, парушэнні правоў чалавека, вось такія кепскія злачынныя практыкі ўнутры краін у аўтарытарных рэжымах разглядаецца як прыцеча знешняй агрэсіі, то бок вось гэтая формула унутраныя рэпрэсіі ідуць да знешняй агрэсіі, яна існуе. І мы бачым, што тое, што адбылося ў 2020 годзе, паўплывала і дадало магчымасці Расіі напасть на Украіну. То бок прыпынення пэўных практык, прыпынення суудзелу ў вайне, предоставление той же індустрыальнай базы для Крамля альбо скарачэння пэўных індустрыальных магутнасцяў для Крамля, безумоўна, гэта было б цікавасцю для Злучаных Штатаў, безумоўна, праз тое, што ўсё ж такі ўплыў таго, што вырабляе Беларусь для расійскага войска, гэта вельмі значная частка. Але ж уявіць, каб Лукашенко на гэта хутка пагадзіўся, прабачце, я зараз не магу. Адначасова гэта нейкія гаранты для краін Балтыі, але ці можа Лукашенко іх даць? Прабачце, таксама я на гэта гляджу вельмі скептычна. Усё ж такі мы ведаем, што нават праз тое, што Злучаныя Штаты, як мы чуем з вуснаў таго ж дзяржсакратара Марко Рубіо, крыху адышлі ад прамоцыі дэмакратыі па ўсім свеце адначасова і спынення фінансавання шматлікіх агенцтваў, у тым ліку таго ж USAID. Все ж таки Злучаныя Штаты знаходзяцца на баку прыхільнікаў правоў чалавека. Іх турбуе знаходжанне соцен альбо тысячаў беларусаў за крату па палітычна матываваных прысудах. І, безумоўна, праз тое, што я казаў раней, Злучаныя Штаты былі б зацікаўлены, каб, безумоўна, гэтыя людзі былі выпушчаныя. Вось. Ну і я хацела гэтую частку размовы скончыць пытаннем пра палітзняволеных. Мы не ведаем лічбы людзей, якіх могуць вызваліць. Мы не ведаем, ці адбудуцца гэтыя вызваленні бліжэйшым часам, ці гэта 300 чалавек, ці гэта 20. Тым не менш, калі ў выніку гэтага візіту адбудзецца вызваленне палітвязняў, гэта сведчыць пра што, паводле вас, Антон? Зноў, дзякую, гэта вельмі складанае комплекснае пытанне. Перш за ўсё, вось та інсайдерская інфармацыя, на якую спасылаўся спадар Латушка, хутчэй за ўсё прыходзіць да нас ад заходніх дыпламатаў, якія працуюць з бліжэйшых да Беларусі краін. Мы все іх ведаем, але ж тымчасова мы мусім дадаваць крыху скепсісу да пэўных такіх інсайдерскіх размоваў, праз тое, што заходнія дыпламаты могуць даваць ту інфармацыю крыху так мэтанакіравана, таксама паглядзець на рэакцыю беларускага грамадства ў выгнанні, беларускіх палітыкаў у выгнанні, паглядзець, як адрэагуюць беларускія палітыкі на тую ці іншую інфармацыю, на тыя ці іншыя лічбы. Але ж усё ж такі мы зараз за апошнія месяцы бачылі, што нічога Александр Лукашенко за вызваленне тых некалькіх, менш за десятак чалавек за кратаў не атрымаў. Ніякай паблісіці, ніякага зняцця санкцый, амаль што нічога. Толькі вось самі факты візітаў, і то вельмі кароткі і без нават каментараў з амерыканскага боку пасля. Што можа атрымаць Александр Лукашенко і яго рэжым? Магчыма, гэта можа быць абмен на пэўныя запрашэнні на нейкія мерапрыемствы за мяжой для свайго чынавенства. Пэўную легітымізацыю для замежнікаў праз тыя ці іншыя каментары альбо тыя ці іншыя візіты замежнікаў у Беларусь. Магчыма, гэта зноў-такі абмеркаванне прыпынення альбо частковага прыпынення пэўнай колькасці санкцый. Але ж усё ж такі я вярнуся да свайго папярэдняга поінту праз тое, што Злучаныя Штаты менавіта і ўвогуле заходняй дэмакратыі 30 год працуюць па праблеме Лукашенка. Яны вельмі
яны маюць стратэгіі і яны крыху прызвычаюцца да гэтай хітрасці лукашэнкаўскіх вось гэтых прыёмчыкаў. То бок без таких вельмі празрыстых крокаў насустрач, перш за ўсё з боку Лукашенка, каб ён без аніякіх патрабаванняў пачаў выпускаць людзей і паказаў сваю здольнасць прымаць такія рашэнні, без таго, каб яму гарантавалі там санкцыі альбо там штосьці іншае, ніхто з ім размаўляць не будзе, таму што даверу да Лукашэнкі і яго чынавенства праз 20-й год, на жаль, альбо, прабачце, не на жаль, не мае. Увогуле, тое, што адбываецца зараз, гэта вельмі акуратныя спробы такого зандажа зацікаўленасці рэжыма і рэакцыі ўсіх гульцоў на гэтым поле. Дзякуй вялікі за такі разгорнуты адказ. Давайте яшчэ паслухаем вот адказ на прыблізна гэтае ж пытанне Павла Латушкі. Пяройдзем да іншага блоку нашай размовы. Ну, зразумела, гэта важна. Яшчэ раз скажу, што мы за тое, каб праходзілі кансультацыі, але пры умове прымянення і павелічэння ціску на рэжым. Гэта можна перафразаваць фактычна стратэгію амерыканскай знешняй палітыкі, які агучыў прэзідэнт Трамп. Мір через сілу. Да? Так вось, кансультацыі праз ціск. Лукашенко вызваляе палізняволеных толькі па адной прычыне. Галоўнай прычыне, там можа быць дадатковых прычынаў, гэта санкцыі, гэта моцны эканамічны ціск. Ён пра гэта ўзгадвае практычна кожны раз пры публічных выступленнях і нарадах. Гэта брэмя, якое на яго цісніць. Ён хоча з гэтага пазбавіцца. Вызваленне палізняволеных абсалютна так. Санкцыі не адмена, а прыпыненне, бо зноў жа такі санкцыі, якія звязаны з правамі чалавека, але не звязаны з вайной. Бо калі мы хочам, каб гэтая вайна спынілася, я думаю, што мы на баку Украіны, мы павінны разумець, што нельга ствараць дадатковых магчымасцяў для абыходжання санкцый. З іншага боку, мы разумеем, што толькі ціск і прымушае Лукашэнку мяняць унутраную палітыку. Пакуль мы гэтага не наглядаем з вами. Ён працягвае рэпрэсіі, ён працягвае саджаць людзей у турмы, ён павялічыў транснацыянальныя злачынствы, колькасць пагрозаў і дзеянняў супраць беларусаў за мяжой узрасла. Я ацэньваю нават на ўзровень 2022 года, як пачалася вайна. Такога ціску мы не чулі, не бачылі вось за апошнія гады. Так што ён не мяняе ўнутраную палітыку. Значыць, трэба яшчэ больш ціснуць. Еўрапейскі саюз падчас апошніх кансультацый у Брусэлі вельмі дакладна артыкуляваў. Наша стратэгія ўзмацнення і прадаўжэння ціску на рэжым Лукашэнкі, пакуль ён не зменіць сваю рэпрэсіўную унутраную і агрэсіўную знешнюю палітыку. Мы таксама прытрымліваемся гэтай стратэгіі. Гэта быў прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету Павел Латушка, і я прапаную працягнуць дыскусію шчодо вызвалення палітвязняў, што на гэта ўплывае пасля таго, калі адбудзецца візіт спецпрадстаўніка прэзідэнта ЗША ў Беларусь, і калі мы будзем ведаць, што вызвалены палізняволеныя. А зараз я прапанавала пагаварыць пра ўзброены канфлікт Ізраіля з Іранам і пра ролю Злучаных Штатаў. Вашынгтон прыме рашэнне наконт умяшання ў сітуацыю ў Іране цягам бліжэйшых 2 тыдняў. Адпаведная заява прэзідэнта ЗША Дональда Трампа была зачытаная на брыфінгу для прэсы ў Белым доме. На пытанне, ці ўнікае Трамп беспасярэдняга канфлікту з Іранам, яго прэсавая сакратарка адказала, што прэзідэнт зацікаўлены ў дыпламатычным развязанні, але не баіцца ўжыць сілу. Паводле вашага аналізу, якім можа быць удзел ЗША? Перш за ўсё, мы ведаем, што Дональд Трамп вельмі моцна сімпатызуе Ізраілю. Мы гэта ведалі праз яго знешнепалітычную дзейнасць, таго, што ён рабіў падчас сваёй першай кадэнцыі. Менавіта ён прэзідэнт ЗША, які перанес амбасаду ЗША з Тель-Авіву ў Іерусалім. Гэта вельмі такі моцны знешнепалітычны шаг, потому что все-таки большасць краінаў так вельмі асцярожна ставіцца да статусу Іерусаліма і прыналежнасці Іерусаліму. Таму, безумоўна, праз всю гісторыю стасункаў Дональда Трампа мы ведаем, што ён вельмі моцна сімпатызуе Ізраілю. І
тое, што мы можам чакаць, гэта перш за ўсё гэта дадатковыя пастаўкі зброі, а таксама інфармацыі праз амерыканскую выведку, праз спадарожнікі і гэтак далей, агентурную выведку, каб дапамагчы ізраільскаму войску наносіць тыя удары, якія патрэбны ўсё-таки, каб нейтралізаваць магчымасць Ірану адказваць і наносіць вось гэтыя удары па Ізраілю. Мы ведаем, што Злучаныя Штаты вельмі турбуе магчымая наяўнасць ядравай зброі на тэрыторыі Ірану. І ўсё ж такі іх вельмі турбуе магчымасць ядернага удара па Ірану. Таму, безумоўна, зараз Дональд Трамп знаходзіцца у вельмі непрыемным і складаным моманце, калі ён мусіць вырашаць, ці наколькі моцна включацца вось у гэтую вайну. Я ўсё ж таки лічу, што не включацца Злучаныя Штаты наўпрост не могуць, таму што ўсё ж таки Іран таксама гэта пагроза і Злучаным Штатам, і мы ведаем усю складаную гісторыю стасункаў Ірана са Злучанымі Штатамі. Але ж Дональд Трамп зараз знаходзіцца ў гэтым становішчы таксама, таму што гэта уключэнне зараз у гэтую вайну моцна супярэчыць тым абяцанням і абавязкам, якія ён прымаў на сябе, калі ён вёў сваю прадвыбарчую агітацыю у мінулым годзе, і зараз за апошнія паўгады праз тое, што ён казаў, што не будзе пасылаць амерыканскае войска за мяжу, зноў ваяваць і выдаткоўваць страшэнныя грошы зноў на вайну. Безумоўна, тое, што робіць зараз сакратар па бяспецы Піт Хексет, гэта спрабуе скараціць выдаткі Пентагону жудасных памераў, але ж ўсё ж таки сакраціць выдаткі, каб неяк дапамагчы амерыканскай эканомікі рэфінансаваць дзяржаўную пазыку. Уключэнне, паўнавартаснае включэнне ў вайну на Блізкім Усходзе хутчэй за ўсё вельмі моцна нашкодзіць гэтаму плану Трампа і вельмі нашкодзіць яго рэпутацыі, таму што гэта будзе цалкам супярэчыць яго абяцанням простым амерыканскім падаткаплатнікам. Скажыце, калі ласка, як бы вы ацэнілі пазіцыю афіцыйнага Менску? Ну, вот у тых заявах, якія МЗС распаўсюджвае, няма падтрымкі ці асуджэння таго ці іншага боку. Якую пазіцыю мае цяпер, якую пазіцыю можа заняць афіцыйны Менск? Вельмі цікавае пытанне, таму што ўвогуле мы ведаем, што беларускі МЗС за апошнія 5 год вельмі моцна змяніўся. Перш за ўсё праз тое, што адтуль сышлі вельмі прафесійныя кадры, і туды былі адпраўлены прызначэнцы Лукашэнка, якія больш верныя яму, чым з'яўляюцца прафесійнымі дыпламатамі. І, безумоўна, яны спрабуюць так гуляць у гэтую гульню, выказваць сваю занепакоенасць, прабачце, але ж ўсё ж таки не засуджваць ні Ізраіль, ні Іран, таму што зараз Беларусь апынулася па адзін бок з іранскім рэжымам, з рэжымам Хаменеі, і ўвогуле крытыкаваць Іран, які адначасова з'яўляецца гандлёвым партнёрам Беларусі, было б вельмі складана. Адначасова мы ведаем, што ў Беларусі дастаткова такія актыўныя кантакты з Ізраілем, шмат беларусаў зараз жыве ў Ізраілі, і ўсё ж таки крытыкаваць Ізраіль таксама вельмі ўсё ж таки небяспечна. Таму яны спрабуюць гуляць вось гэтую гульню, крыху асудзіць гэтых, крыху асудзіць іншых, але ж ўсё ж таки не уставаць на нейкі бок. Канешне, калі гэтага будзе уставаць на нейкі бок, будзе патрабаваць Крэмль ад Александра Лукашэнкі, ну, безумоўна, яго не будзе выбару. Але ж ўсё ж таки зараз яны паспрабуюць пасядзець вось на гэтым плоце і пагуляць, вось пабалансаваць неяк, штосьці сказаўшы, але адначасова не сказаўшы нічога. Дзякуй вялікі, Антон, што знайшлі час і падзяліліся вашай экспертызай у эфіры «Свабоду прэміум». Нашым экспертам сёння быў Антон Пянькоўскі, амерыканіст, дарадства агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Дзякуй вялікі. Дзякуй вам.
А зараз мы пераходзім да апошняй тэмы нашага эфіру. Як перастаць жыць 2020 годам? Ці Святлана Ціхановская можа назваць сябе феміністкай, якія выклікі стаяць перад жанчынамі ў 25 годзе? Пра гэта ды іншае я пагаварыла з лідаркай дэмакратычных сілаў Беларусі Святланай Ціхановскай падчас форуму пашырэння правоў і магчымасцяў жанчын і дэмакратыі для Беларусі 2025, які прайшоў на гэтым тыдні ў Стакгольме. Я прапаную паслухаць адказы Святланы Ціхановскай. Першае маё пытанне гучала наступным чынам. Вот цяпер гучаць меркаванні, што трэба перастаць жыць 2020 годам, што сітуацыя кардынальна змянілася, трэба глядзець у будучыню. Ці сапраўды варта перастаць жыць 2020 годам? Паслухаем адказ Святланы Ціхановскай. Ситуация, конечно, змянілася, і нам трэба перш за ўсё жыць ужо ў будучыні, так? Разумець, як мы будуем нашу Беларусь. Але гэта трэба думаць галавой. Але сэрцам мы павінны жыць у 2020 годзе. Бо ўсе тыя эмоцыі, ўсе тыя адчуванні, праз якія мы прайшлі ў 2020 годзе, менавіта яны сталі тым штуршком для уздыму беларускай нацыі. І мы не павінны пра гэта забываць. Мы павінны вяртацца ў 2020, каб зноў адчуць гэта моцнае адзінства, каб адчуць боль адзін за іншага, каб адчуць такую вялікую хвалю салідарнасці, бо час ад часу гэта згубляецца, бо людзі там з'язджаюць, і людзі не бачаць адзін аднаго, не адчуваюць адзін аднаго. І каб узняць тыя эмоцыі, трэба вярнуцца туды. Калі ты бачыў прыгожых дзяўчынак вакол сябе, калі ты стаяў пад Акрэсціна і патрабаваў вызвалення палітвязняў, успомніць той уздым і несці яго з сабой. Думаць пра праблемы цяперашнія, думаць пра будучыню, але ж эмоцыі даставаць з тых часоў. На форуме ў Стакгольме абмяркоўвалі палітычнае лідарства, абарону правоў чалавека, і падчас форуму лідарка дэмакратычных сілаў Беларусі Святлана Ціхановская і міністрка замежных справаў Швецыі Марыя Мальмер Стенгард абвесцілі пра заснаванне праграмы развіцця жаночага лідарства для беларусак. Праграму падтрымаў шведскі ўрад, і цяпер 10 беларускіх жанчын-лідарак былі адабраныя праз конкурс для ўдзелу ў гэтай праграме. Праз некаторы час мы раскажам пра гэтую праграму і пра гэтых жанчынаў. Сярод гэтых жанчын это журналісткі, грамадскія дзеячкі, праваабаронцы, дзеячкі культуры. Іх чакае інтэнсіўная праграма з сустрэчамі і трэнінгамі ў розных краінах. Я запыталася Святлану Ціхановскую пра асноўныя праблемы, якія стаяць цяпер перад жанчынамі ў палітыцы і ў грамадскай дзейнасці. Я ўвогуле радая, што пытанні паўстаюць такога кшталту наконт жанчын, бо да 2020 году такіх пытанняў там у разуменні беларусаў увогуле не паўставала. Ніхто, акрамя, можа, вельмі вузкіх феміністычных груп пра гендерную роўнасць і пра правы жанчын. І 2020 год ён стаў такім штуршком вялікім увогуле для дэмакратызацыі Беларусі, а дэмакратызацыя гэта таксама роўныя правы жанчын і мужчын. Зараз тое, што гэта пытанні паўстаюць, што жанчыны усведамляюць сябе дастойнымі, скажем так, нейкіх большых ролей, гэта вельмі важна. Тое, што жанчыны пераасэнсоўваюць, як яны ўплываюць не толькі на палітыку, на грамадскую супольнасць, як яны выпадкова, можа, некаторыя бяруць на сябе лідарскую пазіцыю ў шматлікіх ініцыятывах і арганізацыях, бо яны адчуваюць гэтую патрэбу. Яны нават не думаюць, што яны могуць пацягнуць, яны бяруцца за гэта і робяць, і потым задаюць сабе пытанне, чаму я гэтага не рабіла раней, бо я не адчувала там моцы столькі, ніколі не думала, што я змагу гэта зрабіць. Як я кажу, калі гісторыя ставіць цябе ў такія абставіны, дзе ты павінна браць на сябе вядучую ролю, то ты, як жанчына, бярэш гэта і робіш. І ўсё больш і больш жанчын пытаюць, чаму мы столькі робім, а там атрымліваем менш, ці чаму мы там няўпэўнена сябе адчуваем там побач з мужчынамі. Гэта эвалюцыя таксама жанчын. І людзі, асабліва тыя, хто за мяжой знаходзяцца, могуць бачыць, як жанчыны праяўляюцца ў дэмакратычным грамадстве, у еўрапейскім грамадстве, і ёсць да чаго імкнуцца. Святлана Ціхановская гаворыць пра эвалюцыю, якую праходзяць беларускія жанчыны, а сама яна за 5 гадоў прайшла вялікую эвалюцыю. Я запыталася яе, ці лічыць яна сябе феміністкай цяпер у 25 годзе.
Можа, калі б я на сваіх плячах не несла такі вялікі цяжар іншых праблем, больш глобальных, то, магчыма, я б магла там рухацца і ў гэтым накірунку. Просто я за больш магчымасцяў для жанчын, за гендерную роўнасць, але я не вельмі глыбока ў гэтым пытанні. І просто, што я бачу на практыцы, так, што жанчыны могуць больш працаваць, яны могуць быць разназадачныя, і яны гатовыя там ахвяраваць некаторымі там крышачку ўласным жыццём ці там сваім вольным часам дзеля справы больш, чым мужчыны. То бок і на практыцы гэта відавочна, што жанчыны можа больш працаздольныя такія ў нейкім інтэлектуальным плане. І сярод еўрапейскіх лідарак я бачу шмат жанчын, і больш жанчын у палітыцы, калі казаць пра палітыку, можа таксама і ў грамадскай супольнасці, гэта азначае больш эмпатыі. Яны здольныя больш канструктыўна размаўляць, дыскутаваць, не будуць там нападаць адзін на аднаго. І нават на панелях, калі выступаю, я бачу, што жанчыны перадаюць слова адной, згадваюць адну, каб неяк падтрымаць, папрэзіць. Вось, і гэта такое умеранае лідарства без такога выпячвання сябе. Вось, жанчыны ўсё-такі болей такія сацыяльныя камунікуюць паміж сабой. Цалкам тэкставая версія інтэрв'ю з лідаркай дэмакратычных сіл Беларусі Святланай Ціхановскай будзе даступнай на сайце Свабоды ў суботу 21 чэрвеня. Акрамя таго, на форуме ў Стакгольме на сустрэчы з Ціхановскай міністрка замежных справаў Швецыі заявіла, што Швецыя павялічыць падтрымку незалежных медыя, вылучыць падтрымку для радыё «Свабода», Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту, праваабарончых і культурніцкіх ініцыятываў грамадзянскай супольнасці. Таксама анансавалі, што Швецыя разам з беларускімі праваабаронцамі запусціць праграму дзіцячых летнікаў для дзяцей палітвязняў. На гэтым мы развітваемся з вамі. У нашым эфіры былі дараца агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва Антон Пянькоўскі, кіраўнік народнага антыкрызіснага ўправлення, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету Павел Латушка і лідарка дэмакратычных сіл Беларусі Святлана Ціхановская. У наступную пятніцу, 28 чэрвеня, ізноў чакаю вас у нашым эфіры. Я Ганна Соус развітваюся з вамі. Заставайцеся са свабодай.